Жыццё Сергея Пясецкага – гатовая гісторыя для прыгодніцкага фільма. Ён быў шпіёнам і кантрабандыстам у 20-е, атрымаў смяротны прысуд, а потым і памілаванне. Як пісьменнік займеў шалёную славу у Польшчы 30-х гадоў і ў сучаснай Беларусі. Літаратурную кар'еру Сергей Пясецкі пачаў у турме. Агулам ён правёў за кратамі 14 гадоў. Зняволенне спрыяла самаадукацыя. Пясецкі размаўляў па-польску, але слаба. Ён вывучыў мову па бібліі і газетах. Першы раман, пяты этап, напісаў роўна за 4 тыдні. Самая знакамітая кніга «Каханак Вялікай Мядзведзіцы» стала польскім бестселерам 1937 года. Пасля яе прыхільнікі аўтара арганізавалі грамадскую кампанію па вызваленні пісьменніка. За што Пясецкі трапіў у турму? За разбой. Застаўшыся без працы і сродкаў да існавання, ён займаўся рабаваннем і нават налётамі на цягнікі. Адзін такі налёт скончыўся кепска для Пясецкага, і ён трапіў у рукі паліцыі ў 1927 годзе. Яго прысудзілі да смерці, але былыя заслугі змягчылі пакаранне да 15 гадоў зняволення. Якія гэта былі заслугі? У маладосці Сергей Пясецкі быў агентам польскай выведкі. Стаць шпіёнам дапамаглі старыя веды памежнай тэрыторыі, між Савецкім Саюзам і Польшчай. Найперш размова ідзе пра Ракаў, сталіцу кантрабандыстаў. Справы ішлі паспяхова, але з часам Пясецкі захацеў большага, найперш грошай. Тады ён пачаў займацца кантрабандай. Адным з галоўных тавараў стаў кокаін. Так доўжылася да 1926 года, пакуль Пясецкага не звольнілі з выведкі. Кажуць пра канфлікт з начальствам, але, верагодна, справа была ў кокаінавай залежнасці. За кратамі Пясецкі бываў і раней. У 7 класе Сергей пасварыўся з інспектарам гімназіі і наставіў на яго рэвальвер. Пакаранне было хуткім, але нядоўгім. Пясецкі збег з турмы ў Маскву, трапіў у самы разгар рэвалюцыі і стаў зацятым антыкамуністам, пабачыўшы бальшавіцкі тэрор. Галоўны беларускі твор Пясецкага – «Мінская трылогія». Яна апісвае Мінск з 1914 па 19 гады, збольшага бандыцкае жыццё. Гэта апошняя вуліца дзікага прадмесця Мінска – Камароўкі. Апошняе як з гледзяча размяшчэння, так і з гледзяча бяспекі. Фраеры сюды нават у дзень зазіраюць неахвотна. Мянты праходзяць узброеныя. Адсюль, як у джунглях, разбягаюцца сцежкі, але не звяроў, а паляўнічых. Сцежкі тых, хто шайберам зрывае замкі і прабоем адмычкамі пранікае ў самыя таемныя сховы. У Беларусі пісьменнік стаў вядомы толькі ў 1990-е з рамана «Каханак Вялікай Мядзведзіцы». Ці быў Пясецкі рамантычным героем? Вядома, што ён выдатна валодаў гітарай і прыгожа спяваў. Харызматычны авантурыст зачараваў маладую Ядвігу Вашкевіч. Яна пакінула родных дзеля Сергея, а ён дзеля яе перайшоў у каталіцтва. Калі іх сына Уладзіславу споўнілася 2 гады, Пясецкі эміграваў. Яны больш ніколі не сустрэліся. Уладзіслава даведаўся пра бацьку толькі ў пачатку 1990-х гадоў. Чаму Сергей Пясецкі пісаў пра злодзеў? Ён сам дае адказ. Прафесія злодзея асабліва цяжкая. Яна патрабуе ад сваіх адэптаў сапраўднай мужнасці, завостранага ўмення назіраць хуткасці рашэнняў. Гэтых якасцей, якія ў нармальным жыцці ўласціва і здольнаму кіраўніку, ледзьве хопіць шараговаму прафесійнаму злодзею. Я ўпэўнена, што чалавецтва губляе вельмі шмат, спіхваючы найбольш здольных сваіх прадстаўнікоў на ўзбочы жыцця пад злачынны штандар. Зладзеі, якіх я апісваю, былі культурнай спадчынай усёй Еўропы, ейным прадуктам.